Удзельнік онлайн-канферэнцыі Канстантын цікавіцца. Па-чалавечаму можна зразумець прыроду вашай заявы 20 снежня. Але цяжка зразумець ваше нежаданне далей адмовіцца ад гэтых недастойных словаў, папрасіць прабачэння перад людзьмі, на якіх вы выдалі паклёп, і пакаяцца. Можа, вы ўсё-такі знойдзеце в сабе сілы папрасіць прабачэння і застацца чалавекам. Слава Богу, что все живые. Я сустрэнуся з зняволенымі дэмакратычнымі актывістамі, лідарамі, распавяду ім, як было. Вельмі шкадую, што яны да гэтага часу ў турме. Буду рабіць усё, каб гэта турма скончылася. Прабачыць альбо не дараваць, гэта будзе іх справа. Вы самі разумееце, што ваш тадышні выступ на беларускім тэлебачанні паставіў тлусты крыж на вашай палітычнай кар'еры. Я не думаю про свою палітычную кар'еру, я думаю аб жыцці людзей, гэта значна больш галоўная рэч. У той момант я адназначна расставіў менавіта так свае прыярытэты. Не ведаю, да вам было ці не. Я хочу, каб на волі апынуліся мой сябар Анатолий Лебедзька, вярнуўся дадому здоровы і цэлым, каб у сваёй сем'і вярнуліся ўсе нявінныя арыштаваныя, усе, якія сёння там знаходзяцца. Так, я веру ў Бога, ніколі не хаваўся за спіны, не збіраюся, таму вяду з вами прамы дыялог. Спадзяюся, што такі ж адкрыты дыялог будзе з усімі тымі, хто выйдзе з турмы і раскажа нам пра тое, што здарылася на плошчы і што было да яе. Як вёў дыялог і размаўляў з тысячамі людзьмі падчас кампаніі. Не звужайце паняцці беларусы толькі да чытачоў блогаў, слухачоў паважанага радыё Свабода і членаў палітычных партыяў. Пераважная колькасць беларусаў не хоча рэвалюцыяў, бунтаў, гвалту і вулічных акцыяў. Я лічу значна больш каштоўным для дэмакратызацыі нашай краіны, для гарантыі яе незалежнасці дыялог з такімі беларусамі, якія хочуць атрымліваць высокую заработную плату, каб не ствараць, каб на старасць у них была добрая пенсія, каб дзеці вучыліся ў якасных універсітэтах, каб Беларусь была паўнавартаснай еўрапейскай краінай. А мы па ўсім свеце ездзілі з вами без візаў. Гэтыя людзі чытаюць вельмі часта савецкую Беларусію, глядзяць беларускае тэлебачанне, яны не цікавяцца правамі чалавека і дэмакратыяй. І вось менавіта гэтых людзей трэба пераконваць галасаваць за перамены, галасаваць за дэмакратыю. А таптацца над імі тым жа электаральным полі 17 гадоў, на мой погляд, гэта цэментаваць рэжым, узмацняць яго. Андрей з Менску працягвае тэму заявы Ярослава Романчука 20 снежня. Спадар Романчук, уявіце, што у вас ёсць магчымасць вярнуцца ў часе ў 20 снежня 2010. Ці зрабілі бы в той дзень штосьці інакш, чым зрабілі тады? Гледзячы сённяшнюю, ці прамовілі б зноў тую сваю заяву? Жыццё і здароўе людзей з'яўляецца для мяне прыярытэтам незалежна ад дня, сезону альбо году. Я бы адкруціў падзеі на месяц назад, пачаў бы больш цікавіцца, у якія сцэнары гуляюць мае калегі-кандыдаты ў прэзідэнта. Трэба было пракласці намаганне, каб не дапусціць таго сцэнару, таму што па вынікаў у выйгрышы толькі 3 сілы, калі выключыць тых людзей, якія прыстойна зарабілі на кампаніі. Крэмль, сілавікі, асобныя, безумоўна, у Беларусі не ўсе сілавікі, і манапалісты, якія камфортна сябе адчуваюць у існуючым рэжыме беларуска-расійскіх адносін. Я заклікаў на плошчу, як на мерапрыемства, на мірнае высказванне грамадзянскай пазіцыі ў дачыненні да вынікаў выбараў. На кастрычніцкую плошчу, падкрэслю, без гвалту, без правакацыі. Я спадзяваўся на тое, што маі калегі, якія публічна ўзялі адказнасць за правядзенне плошчы, цалкам падзяляюць такі падыход. Тацяна з Менска задае некалькі пытанняў, некаторыя з іх паўтараюць ранейшыя, а адно даволі новае гучыць такім чынам. Як вы будзеце глядзець у вочы Анатолію Лебедзьку? Галоўнае, каб я мог паглядзець у вочы Анатолію як мага хутчэй, а не праз 10 гадоў. Невіннага чалавека пасадзілі так, за кампанію, за тое, што іншым захацелася пагуляцца ў розныя сцэнары, або проста захацелася пакараць перад людзьмі, што яны значна мужнейшыя за Міленкевіча. Я супроць таго, каб непрадуманыя, а можа і прадуманыя дзеянні
ставіць пад пагрозу жыццё, здароўе і свабоду людзей. Я патрабую свабоды Анатолію Лібецьку і ўсім астатнім нявінным людзям. За ўсіх астатніх я не магу ручацца, я не ведаю, як яны вялі сваю кампанію, а вось за Анатоля магу паручыцца. І паручыўся. Зрабіў усё, што мог, і раблю. Падкрэсліваю, мне не патрэбна палітычная кар'ера цаной жыцця, здароўя і свабоду людзей. Таму мяне сумленне не мучыць. Я не ахвяраваў іншымі. Я ахвяраваў сабой, каб у тым ліку і вы спрабавалі вывернуць мяне на выварат, не здагадваючыся, што я ўжо даўно вывернуты. Я не ведаю, чаму сёння ў турме сядзяць менавіта гэтыя людзі. Я не разумею логікі, каго выпускаюць, каго не бралі наогул. Дапускаю, што ёсць нейкая логіка ў гэтых паводзінах. Адначасова дапускаю, што ўсё ідзе, як Бог на душу пакладзе, эмацыйна. Ведаю адно. Я не ўваходзіў у галоўныя сцэнары апазіцыйных кандыдатаў. Пра іх, напэўна, ведалі ўлады. Мая кампанія была вельмі сціплай па бюджэце, канструктыўнай па зместу, перспектыўнай кампаніяй на выраст. Падзеі 19 снежня разбурылі шмат з таго, што мы скрупулёзна будавалі ўвесь месяц. Ёсць розныя версіі таго, чаму сядзяць гэтыя людзі і чаму так шмат. Я не ведаю ніводнай версіі, я не давяраю ніводнай версіі. Паглядзім, як будуць разгортвацца падзеі. Культуры дыялогу ніколі не позна вучыцца. Гэта вельмі важная выснова. Я бачу, што захоўваецца вялікі попыт на аналіз прэзідэнцкай кампаніі і падзей 19 снежня. Будзем разбірацца разам. У нас адна краіна. У ёй ёсць месца розным пунктам гледжання. Галоўнае, каб замеркаванні і перакананні не садзілі за краты, не білі па галаве. Я жадаю усім праўды аб нашым яшчэ свежым у памяці мінулым. Жадаю нам не сумаваць з трагічнымі тварамі аб тым, што было, а з аптымізмам, упэўненасцю і усмешкай вырашаць самыя складаныя задачы будучыні. Самай галоўнай з іх з'яўляецца захаванне суверэнітэту нашай краіны. Фінал прэзідэнцкай кампаніі паставіў перад намі такія задачы, якія не вырашыць паадзіночы ані ўлада, ані апазіцыя. Значыцца, у імя нашай краіны, у імя нашай незалежнасці нам патрэбен дыялог усіх беларусаў. Дзякуй за ўвагу.